У палітыцы мы паўсюдна сустракаемся са знакамі і сімвалямі. Ад дзяржаўных сімваляў, якія рэпрэзентуюць нашу дзяржаву, наш народ, нашу нацыю, да рознага кшталту палітычнай рэкламы, якая выкарыстоўваецца падчас палітычных кампаніяў. Мы бачым твары палітыкаў, мы бачым слоганы, якія яны выражаюць, калі мы прыходзім на мітынгі, мы бачым сцягі, мы бачым пэўныя транспаранты, якія нас заклікаюць да чагосьці ці аб'яўляюць нешта добрым ці дрэнным. Вось гэтая знакавая сутнасць палітыкі ўтварае пэўную рэальнасць палітычнага жыцця, і праз яе мы можам глядзець на тое, як арганізаванае палітычнае жыццё. Што такое знак? Знак гэта можа быць што заўгодна. Гэта можа быць фізічнай рэччю, гэта можа быць словам, гэта можа быць нават нейкім лічбавым канструктам. Галоўнае, што знак гэта тое, што замяшчае рэальны аб'ект у пэўных адносінах. Напрыклад, у сітуацыі камунікацыі мы аперуем пэўнымі словамі, але словы яны азначаюць нешта ў рэальным жыцці. І знак гэта заўсёды пэўнае называнне, намінацыя нейкага аб'екту рэальнасці, нейкага азначальнага. Але ў той жа час гэта і рэферэнцыя, гэтая азначальная суадносіцца з пэўным знакам. А знак выконвае функцыю замяшчэння гэтага азначальнага ў пэўных сітуацыях. Для палітычнага знака гэта значыць, што некаторыя рэчы аб'ектыўнага свету, аб'ектыўнай рэальнасці, яны рэпрэзентаваныя нам у палітычным знаку. Калі мы глядзім спартовыя спаборніцтвы, то мы бачым сцяжкі, якімі пазначаныя кожны са спартоўцаў. І гэты сцяжок рэферуе, адносіць гэтага спартоўца да пэўнай дзяржавы, намінуе яго як прадстаўніка пэўнай нацыі. Функцыі палітычнага знака могуць быць рознымі. Перш за ўсё, знак штосьці нам паведамляе. Калі мы глядзім на палітычную прадукцыю агітацыі падчас кампаніі, мы можам бачыць, напрыклад, фотаздымкі кандыдатаў. І гэты фотаздымак паведамляе нам пра тое, хто з'яўляецца кандыдатам у дэпутаты, хто ідзе на выбары. Ён штосьці нам кажа пра тое, як гэты чалавек выглядае. І гэты выгляд робіцца вельмі значным. Мы бачым кандыдатаў, якія імкнуцца спадабацца нам. Яны імкнуцца прадставіць нам добрымі. І іх фотаздымак – гэта пэўны знак, які замяшчае вось гэтага рэальнага чалавека і нешта распавядае нам пра яго. Але знакі яшчэ пазначаюць і пэўныя палітычныя сітуацыі, нейкім чынам апісваючы іх. Мы можам мець пэўныя негатыўныя знакі, пазначаючыя пэўныя палітычныя з'явы, альбо, наадварот, пазітыўныя знакі, якія намінуюць штосьці як добрае і належнае. Наступнай функцыяй палітычнага знака з'яўляецца пабуджэнне. Фактычна кожны знак у палітыцы выкарыстоўваецца не толькі для таго, каб нешта назваць ці пра нешта нам распавесці, але і каб суарганізаваць нашыя дзеянні ў тым ці іншым кірунку. Знак пабуджае штосьці зрабіць. Знакавая рэальнасць арганізуе нашае разуменне свету. У пэўным сэнсе мы не маем ніколі наўпростых адносінаў да рэальнасці. Усё, што мы разумеем, дадзенае нам у структуру сімваляў і знакаў. Тое, што мы ведаем пра свет, мы ведаем праз мову. А мова – гэта асобная знакавая сістэма. У адной з лінгвістычных гіпотэзаў, дастаткова радыкальных, у гіпотэзе Сіпіра і Орфа, паўтараецца тэзіс пра тое, што свет паўтарае структуру мовы. Тады мы можам казаць, што тая палітычная мова, якая ёсць у нас, яна арганізуе уладкаванне гэтага свету. Той палітычны дыскурс, які выкарыстоўваецца для апісання палітычнай рэальнасці,
і ёсць у пэўным сэнсе гэтая палітычная рэальнасць. Мова палітычнага выкарыстоўваецца ў розных формах і у тым ліку у формах прапаганды і агітацыі. І вельмі часта гэтая мова — гэта спрошчаная мова, арыентаваная на вельмі простыя схемы, на вельмі простыя сувязі. Яна апелюе да звычайнага чалавека са звычайным разуменнем і нават пабуджае да вельмі простых аператыўных дзеянняў, ствараючы наўмысна спрошчаную палітычную рэальнасць. І вось зараз мы паглядзім урывак з фільму. Tere! Oleme tagasi valimiskoolis, mille teemaks on, kuidas võita valimised ja tulla võimule. Igasuguse valimiskampaania esimene kuldreegel kõlab. Eelistage lihtsaid, vältige keerulisi. Keeruline sõnum kõlab näiteks nii. Riigi eesthoolde asemel aitame kaasa ettevõtete sotsiaalse vastutustunde kasvule. Lihtne sõnum on, sina saad palju raha. Ent kuidas rääkida? Siin mõned näpunäited algajale propagandistile. Hitler väitis, et propaganda intellektuaalne tase peab olema kohandatud masside kõige rumalamale osale. Seega, teie poliitiline sõnum peab olema nii loll kui vähegi võimalik. Ordnung muss sein! Vali kord. Ein Volk, ein Reich! Eestimaa eestlastele. Platz sauber machen! Schnell, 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 ihr Penner! Plats puhtaks. Як мы бачылі зараз у гэтым фільме, палітыкі выкарыстоўваюць вельмі простыя, ясныя пасылы да электарату. І тут важна не толькі тое, што палітыкі нам кажуць, а і тое, што мы разумеем з гэтай мовы. Бо ўздзеянне прапаганды і агітацыі залежыць ад таго, што мы ведаем, урэшце рэшт, пра палітыку і якой мы самі валодаем мовай. І таму вось пэўная сукупнасць ведаў пра палітычныя неабходныя нам для таго, каб дэканструяваць палітычныя сэнсы, накіраваныя на нас палітычнай рэкламай і палітычнай агітацыяй. Асабліва ў сітуацыях спаборніцтва розных палітычных сістэмаў альбо розных палітычных суб'ектаў, якія імкнуцца схіліць нас на свой бок. Семіятычная сітуацыя у Беларусі вельмі складаная. Мы паўсюдна бачым мову былога савецкага. Калі мы паглядзім на назву нашых вуліцаў, калі мы паглядзім на помнікі, якія ўсталяваныя ў Беларусі, калі мы звярнем увагу на нашыя нацыянальныя афіцыйныя сімвалы, мы пабачым, што ўсе яны адносяць, рэферуюць да савецкага. А гэта значыць, што гэтае савецкае яно яшчэ жывое ў гэтай палітычнай рэальнасці, якую мы назіраем у Беларусі. Бо кожны знак, ён мае значэнне не толькі сам па сабе, а ў сукупнасці з іншымі знакамі. І праз вось гэтую семіятычную рэальнасць мы разумеем і успадкоўваем тыя сэнсы, якія нясе нам гэтая савецкая рэальнасць. У Савецкім Саюзе дамінавала подданіцкая палітычная культура. І мы праз гэтую семіятычную рэальнасць, якая існуе зараз, мы успадкаемліваем вось гэты сэнс подданіцтва у сваіх паводзінах у палітыцы. Для нас не з'яўляецца каштоўным, для большасці з нас, беларусаў, не з'яўляецца каштоўным паводзіны актыўныя, паводзіны накіраваныя на непасрэдную змену палітычнай рэальнасці. Але з іншага боку, мы маем наяўнасць і іншай сімвалічнай структуры ў беларускім палітычным жыцці. Гэта, напрыклад, усё тое, што звязанае з нацыянальна-дэмакратычным дыскурсам. Некаторы час таму ўзнікненне незалежнай Беларусі, нацыянальнае адраджэнне і паўставанне незалежнай беларускай дзяржавы было звязанае у тым ліку з вяртаннем пэўных сімваляў у выкарыстанні. Пагоня і чырвона-белы сцяг з'явіліся і на беларускіх грошах, і нават былі пэўны час нацыянальнымі сімвалямі Беларусі. Пасля перавароту 1996 году афіцыйная
пазіцыя успадкаеміла ці вярнула вось гэтую савецкую семіятычную рэальнасць, якая была блізкай да ёй і выбудоўвала сучасны палітычны дыскурс у сувязі з той савецкай Беларусю, якая існавала раней. У пэўным сэнсе гэты палітычны рэжым імкнецца прадставіць самога сабе як працяг таго савецкага той краіны БССР, якая існавала тады. А з іншага боку мы бачым тое, што гэты нацыянальны дыскурс, звязаны з беларускай мовай, беларусацэнтрычнасцю, ён быў прывязаны да тых зменах, якія суправаджалі Беларусь з 90 па 94 год, калі ўсталёўвалася пэўная дэмакратычная сістэма. І яны сталі звязаныя з дэмакратызацыяй Беларусі. Гэта не толькі рэферэнцыя да этналінгвістычнай канцэпцыі нацыі, гэта ў тым ліку і рэферэнцыя да дэмакратычнага ладу, які быў зменены ў нашай краіне ў 96 годзе. І да сённяшняга часу ў нас існуе такое спаборніцтва двух семіятычных сістэмах. Адна з якіх завязаная на неасавецкі дыскурс, а другая завязаная на нацыянальна-дэмакратычны дыскурс. Кожная з гэтых сістэмаў канкуруе адно з адной. У сваёй песні неяк Лявон Вольскі казаў, што мы жывем у падвоенай рэальнасці, у тым, што нават адна і тая самая вуліца можа для нас называцца рознымі словамі. Для кагосьці гэта будзе праспект Незалежнасці. Прычым цікава, што афіцыйны дыскурс апелюе не да ўзнаўлення беларускай дзяржаўнасці ў 90-91 годзе, а да сітуацыі вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. З іншага боку, тая самая вуліца, той самы праспект у другім дыскурсе будзе мець назву праспекту Францішка Скарыны і апеляваць да аднаго з нацыянальных герояў той канцэпцыі, якую несла нацыянальнае адраджэнне якраз у гэтыя 80-е, 90-е гады. І, што цікава, зараз мы бачым пэўны перахоп дыскурсу нацыянальнага з боку дзяржавы. Апеляцыя да нацыянальнага з'яўляецца падчас выкарыстання беларускай мовы дзяржаўнымі службоўцамі, падчас пэўных акцыяў афіцыйнага моладзевага саюзу БРСМ па прыбіранні курапатаў, якія сімвалічна звязаныя з дыскурсам нацыянальнага адраджэння і ўзнаўлення незалежнасці, альбо ў правядзенні дня вышыванкі, якую распачыналі незалежныя суб'екты, а потым гэта сталася такой афіцыйнай з'явай. Чаму гэта адбываецца? Таму што кантроль над палітычным дыскурсам, над мовай, над палітычнымі знакамі – гэта пэўны сродак кантролю над палітычнымі працэсамі і палітычнай рэальнасцю. Шмат у чым гэты перахоп нацыянальнага дыскурсу афіцыйнымі установамі быў звязаны з той вайной і тым канфліктам, які разгарнуўся на ўкраіне ў 2014 годзе. Гэты канфлікт шмат у чым выстаўляецца як барацьба паміж рускім светам ці гэтым светам узноўленай імперыі, якую імкнецца узнавіць Расія на постсавецкай тэрыторыі, і незалежнай дзяржавай, зноў-такі прадстаўленай у негатыўным сэнсе ў дыскурсе рускага міра, як такое этналінгвістычнае вузкае кола, звязанае з культываваннем нацыяналізму і нават фашызму, як яны кажуць, ва ўкраіне. Але мы бачым, што супраціўленне экспансіі рускага свету вельмі моцна завязанае на наяўнасць іншай несавецкай ідэнтычнасці. Тая ідэнтычнасць, якая мелася ў больш заходніх рэгіёнах Украіны, дзе людзі асэнсоўвалі сябе украінцамі ў значна большай ступені, чым спадкаемцамі нейкай агульнай савецкай дзяржавы, гэта была такім натуральным бар'ерам для экспансіі рускага свету. І ў Беларусі, дзе наша дзяржава бачыць пагрозу
для свайго існавання, натуральным з'яўляецца тое, што яна запазычвае пэўныя інструменты умацавання нацыянальнага пачуцця ў усіх беларусаў. Зноў-такі, каб стварыць пэўныя бар'еры, пэўныя структуры супраціўлення экспансіі рускага свету. І таму яна запазычвае вось гэты нацыянальны дыскурс, таму яна апелюе да гэтых нацыянальных сімваляў, таму яна выкарыстоўвае вышыванку, таму яна нават дазваляе зараз выкарыстоўваць пагоню як гістарычны сімвал і, магчыма, хутка тое самае адбудзецца і з бел-чырвона-белым сцягам. Імкнучыся да зменаў, мы не можам абмінуць знакавую рэальнасць. Мы мусім пераўладкоўваць тую знакавую рэальнасць, якая арганізуе нашае разуменне свету палітычнага. І таму, ажыццяўляючы пэўныя рэформы, мы мусім клапаціцца ў тым ліку і пра гэтае семіятычнае асяроддзе. Недастаткова проста так сказаць, што Беларусь будзе IT-краінай, альбо прыняць нейкі новы дэкрэт пра лічбавыя тэхналогіі. З-за гэтага сама краіна не пачне аўтаматычна змяняцца, бо для гэтага таксама трэба мяняць і тую семіятычную рэальнасць, у якой мы знаходзімся. І зноў-такі гэтая семіятычная рэальнасць у асноўным вельмі архаічная, і таму неабходна займацца экалогіяй семіятычнай рэальнасці, змяняць тую знакавую прастору, якая арганізуе нашыя палітычныя адносіны і паводзіны. Бо без гэтага мы не можам разлічваць на актывісцкую палітычную культуру, на тое, што грамадзяне самі пачнуць дзейнічаць у палітыкі, што яны самі пачнуць змяняць, быць актыўнымі і пераўтвараць той свет, які мы бачым навокал.